конкретно было сказано у чатырох у двух з чатырох лідараў кампаній гавары праўду ёсць куратары вот адзін з лідараў гавары праўду у нас сядзіць вы ведаеце добра калі гэта не вы у вас это куратаара няма хто гэтыя астатнія два чалавекі ці і тут В владимирдзімир Пракопович кажа ну скажем так тое у чым памыляеццаус то есть ніякай сувязі з спецслужбамі у гавары праўду няма а Ну ведаеце так будзе казаць мне падаецца просто занадта рамантычна мы ў все разумеем якой краіне жыве мы бачылі і шмат бачылі іншай краіны але я маю навазе што ніякіх сувязяў дзе а, нехта там казаў што рабіць да? дзе кіраўніцтва падпарадковалася КДбога безумоўна нема А якія ёсць Даніякких нема яю назе які открытых ад сувязяў нема хорошо а закрытыя якія закрыты когда ты пра якія не ведаю да там я разумею што злюзьмі размаўляюць ну, мы мы разумеем як працуую гэтая сістэма таму тут я кажуць сапраўды адкрыем ад архіввы тады пабачым добра неаднаразова чулі ад розных прадстаўнікоў дэмакратычных сіл што структуры дэмакратычныя так ці інакш ну ўжо знаходіцца пад контролем у спецслужбаў ёсць там засланыя агенты і гэтак далей калі гэта не вы у гавары праўду і не астатнія рыс лідараў гавары праўду то як вы лічыце у вашейй кампаніі ёсць такія засланцы. Так, цалком может быть ины есть и ведаете ну але мы сегодня не робим нето такого как ведаете чегого нам трэба бояться пердулады боль за тое мы вывучили досвед десятого года и зараз на умыно кожный раз кожный крок продумаем каб не подставлять своих людей бо мы повинны ненести за их отказ на ты помылки какие мы зрабили у десятом годе какие я зрабіў як кераўни говоры правду я лидеры говорюы правду и у той час в безумоўна мы вывучылі і спрабуем зараз іх не рабіць адна з прычын чаму была такая подазроа стаўленне да кампаніі гавары праўда гэта яе ну, скажем так вельмі багатая прэзідэнцкая кампанія десят -го года вот часу шмат прайшло За вы даволі сціплыя па сродках па по сваіх паводзінах вот вы зараз можете сумленна сказаць укокі абылась тая кампанія вашу ну, гэтым сэнсу пошырасці э, казаць там у колькібышла тая кампанія, але могу вам отказаць по-іншаму Я ўжо у свой час казаў, что калі казаць про сур'ёзную прэзідэнцкую кампанію у Беларусі, то яна прыкладна павінна каштаваць от 5 і больш мільёнаў даляру. Бо гэта сапраўды дазваляе неяк сур'ёзна дзейнічаць по ўсёй Беларусі даходзіць до да, ну, большасці грамадзяну. А... Есть, калі улічыць что кампанія десят -го года ваша штаба нікляева была сур'ёзная то гэта была суммаа значитцца была от 5 і так вот до да десят гэта уже ваши разлікі это не ма разлікі я сыходжу з ваших слов гэта уже не неважно важно э, ці здольны мы зараз у тых воронках які ёсць і з тымі сродкамі і умовамі якія ёсць даходзіць до большасці я гэта рабіць у гэтых воронках над гэтым мы сёння канешне шмат працуем добра давайте э, возьмем кан конкретэтную прэтэнзію якую я чуў не толькі 19 вот зараз э, uh -huh. снежня аднікляева але і у першы ж дзень э, па вызваленні статкевіча ён прыходзіў до нас у эфиры таксама про гэта казаў что э, на плошчу статкевич інікляю павінны былі ісці рознымі калонамі рознымі маршрутами але у апошні момант э, Андрей дмітрияў сваім рашэннем і быта порашэнню штаба выбарча анікляева змяніў гэтыя ўсе маршруты нечакана для ўсіх і для статкевіча і для нікляева было такое не думаю что по-першае что хочу зазначыць ты трэба гэта просто усвядоміць ад таго якім маршрутам мы пайшли на плошу неутнасць плошши не, не э, вы гэта... я, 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 я скончу Почекай, я скончу не вынік плошши бы не не змяніўся бо сам план які быў у гаговоры Праўду твой час был недасканал ён был занадта ну, наіўны романычны і просто мне дзіўна чтося чу там і фяду то тут у вас і самого не кляева что яны гэтага не так дагэтуль не зразумелі што мы ў той час явай кіраўнік штаба зрабілі план які ну немагчыма было выканаць начытались можа нейкіх кніжак там ці гісторыі про салідарнасць і чакалі та что не магло адбыцца але то что тышется непосредным маршруту то э, тут на коли вы складите факты то будет зразумела что тое что каже не кляев неправда я патлумачу и у меня есть ветки безумоўные я могу это отказать мне э, кляев голосовал коли вы поговорите не кляев голосовал у двенадцать четырнадцать годинов и уже закликаў людей до да офису говоры правду каб от его подчас голосования и идти э, да плошчы таму я сказал яму пра змену маррута які мы сапраўды тады змянілі мы змянілі план як даставить гука ўзмацняюшую гук а аппаратду змянілі это хто ну был я былі людзі які за гэта отказывали олег мецеле напрыклад той же самый сер ваняк лю які за ну, гэта штаб змяніў ўсё ж такі вы томуу что некляю кажа что спачатку пачуў ад вас штаб прыняў рашэнне змяніць маршрут потым вы сказали что гэта было ваше асабіое рашэнне Мы пораяились на конт у нас была задача. гуковзаманяльная аппаратура павінна быть на плоші. Спачатку был один план, як туды доставить. Пасля мы пораялись з тымі, хто за гэта быў адказны у безумоўны у штабе і вырашылі, што будем дзейнічаць інакш, бо нам трэба бараніцьтумацняльную аппаратуру і на той момант мы вырашылі, что лепшай обороны гэта будзе публічность. Калі вы згадаеце кампаніюдзя -го года, то зразумеце, чаму мы так вырашылі. І таму было вырашана весці гэтую у гуку з масцняльную аптуру з сабой, ужеказал там и олег метелицы и сергей возняк супрацоўники штабу яны могут это подкресестлять боль зато не кляю я ведаю размаўляю за олега метелицы уже пасля каманий и олег ему подцвердил что было такое рашение чаму не кклею за зараз такое ка может тому что он таким чином думая не к атрымать расположение зану ма ма маршрут статкевич что тышется что ты же за статкевича якога там ä, привезли у штаб я скажу широ что ну ведаете у э, плане не по плане які у нас быў статкевич э, і калі мы гэта ў штабе абмяркоўвали лішыўся за адной з пагрозаў даля плоши якую мы органніоўвали бо ён адразу казаў что хоча адразу там заклікать лю людей на штурм каб не стаять каб нічога не чакать і таму у нас быў вельмі конкретны штурм у вас быў план вести перамовы з урадам у ну, нас але быў статкевич да якого быў свой план статкевич да гэтага плана про ўрад не меў ніякага дачынений ён засёды казал что ён будет штурмаваць і таму у нас было рашэнне штаба за якім быў узгодзен і някляю что нас канконтроляваць плошу можна только праз гуку ўзмацняльную аппаратуру і калі статкевич а, выйдзе да гэтай аппараттурры и Скажа давайте на штурм, Ерава было рубіць і перадаваць слова хутка Неклееву, які павінен быў утрымаць плошшу ад штурму ад таких вось дзеяняўў. Неклею гэта ведаў і таму галоўная задача, якая ставілася перад штабом у гэтым плане, наконт наппрака Сстаткеві, як за адной з пагрозаў мирнай плош, як мы гэта сабе уяўлялі, гэта было зрабіць так, каб Сстаткеві не зрабіў нейких неподконтрольных дзеянў, якія могли прывесвести да кровопроліця чынам атрымліваецца вы змянілі маршруты прывезли яго да штаба нікляева для того каб ён быў у вас под контролем так вот просто что здасты... вы б ха хотели спытаць унікляева зараз калі ваши шляхі мало того что разышліся дык разышліся яшчэ і працягваеце пад стоячы на розных дорожках экскалара плевать адзін у адна змі Ну найперш давайте будем так я нікого не плюю но ну, это і да, я... гэта неправільны образ Да я прый пришел сюды гаварыць адказывать ненікляеву вашим слухачамм болшую что яны павінны ведаць іншы бок что тычыцца что за подспытаць не кляева у меня да яго няма пытання я-то все ведаю а что вы ведаете про яго такое что не ведаемшая справамарша ну, 8 поделитесь інш не, не думаю что зараз трэба восьось и іншы... коли будзе уже час іншае пытание у тым что ты заказ ты сказал типа хто виноваты ну безумоўно я як кіраўнік гавары праўду якая было а фактычна асноўнай сілай і у десятом годзе і у пятнацатом годзе у прэзі президентскихх выборах несу сваю адказнасць за тое что было зроблен і чаго мы не змаглі зрабіць і у тым ліку я несу адказнасць за тое что мы не пролічыли не прадумали на плошчы не прадумали у ну, гэтым так званым плане тут пра які шмат кто казаў за тое что гэты план быў хутшэй но ну, некім Ссынаром можа добрым для гульні, але кепскім для палітыкі, для сапраўднай палітыкі. І канешне, на калектарны тады, калі паклалі нас усіх лицом, як кажуць у глебу, гэта быў конец сказкі. А вось і гэты план ён быў сказачны, разумеце, ён быў казачны я нас так ж такі быў план ну, вы ведаете вам шматшагу тут уже казаў казаў федута але там что мы прыйдзем что вось прыйдзе столькі людзей что ўрад вырашыць что гэта магчымасць нешта змяніць выйдуць для да нас на перамовы таму нам было важно каб вось не было штурма якого хацеў статкі вы 11 гадзіна увечара в доме ўраду будзе нехта там знаходзіцца но а тут ведаеце не пытаннеце яны ў доме ўраду ці яны могуць прыехать пытанне увогуле про тое что і мы зрабілі свае своюю працу над помылкамі да мы больше не кажем й мы хочам протеставаць уладу восьось гэта будзе там яшчэ адны і спыт для лады мы все зараз раз разумеем про гэтую ладу і працуем і працуем так як у Ну, я как мы разумеем да і спрабуем тут дамагаться вынікаў с той улады якая есть і с тымі мэтами які у нас есть але тады мы безумоўна як я уже сказал неадекватна оценньвалі сітуацыю таму і план был неадэкватны і дзе не наши были неадэкватны але і план улады как бы дай той чтораббі лаа безумоўно был неадекватны Того, не Но, але атрымліваецца што сваім неадэкватным бачаннем сітуацыі і неадэкватным планам які ў прынцыпе сарвалі але вы по магчымасці працягвалі там нешта рабіць вы падставілі людзей якія адгукнуліся на ваш заклік вашу у тым ліку і прышлі на плошчу Я б тут подзяліў адказнасць з аднаго боку кожны прыйшоў все ж такі за сябе за сваю сям'ю за сваё разуменне праўды але безумоўна, есть и моя адказнасць так и адказнасць штаба гавары правду так мы не прадумали добра і ты людзя якія прыйшлі за нами у той час мы не здолелі их абароніць зараз мы гэта разумеем як я уже сказал як раз таки дзейнічаем інакш змянілі наши дзены менавіта тому что мы сталі больше адказнымі мы вывучыли наши помылки ізем далей а тое что за вас не было адзінага кандыдата не ў десятом не у 15том годзе гэта так ці не безумоўно я быў адзіным з галоўных дзеячоў плошчы ба кіраваў асноўнай сілай э, і ў, гавар, я бы э, да год... вот, да я вас гавары пра годзе что тычыцца прочы я просто пераббі у mm -hmm. дакладненне вот вы зараз кажаце я быў э, дзеячом томуу что кіраваў асноўныя сілы то есть хто що ж такі кіраваў Дмітрия уцінікляю э, кіраваў э, скажем так кіраваў штаб якім кіраваў я фактычна кіраваў Дмітрию но ну, ведаеце гэта просто вы спрабуете скапіваць сістэму лукашэнкаўскай моделиі на іншыя сістэмы гэта не так кіраваў штаб да там былі люди якіх былі в разные абавязкі яны прымалі рашэнне у межах гэтых абавязкаў але агульную коаардынаациюю агульнае кіраванне безумоўно рабіў я кіраўнік штаба ведаце там была вятлана накатэндровна навумовова ну як можна кіраваць таким человекомам с таким человеком можна только працаваць разом что тычыцца на Вага другого пытання пра пятнадцатый год ці як вы запыталіся шэс міце, ці было там? Да, што дзякуючы вам у нас не атрымалася у апозіцыі не атрымалася абраць адзінага кандыдата. апозіцыя і безмен цуна спраўляется з тым каб постоянно да постоянно помахчеш... сварыцца так і канешне, калі, х усіх лю людей там колькі семь человек так лёг переграть то ну можем имтре вуглю сысці с палітыкі бо яны не могуць рабіць сваю справу ну, для Інша... вас... был бы добрый выход не ты. для меня это было кепская хотел каб яны были моцными каб агулом оппозиция гляделась як место где шмат моцных лідараў а они людей якіх можно вось так лёгка обводить вакол пальца нет не мне а найперш уладзе и іншым іншшая справа что тут знотаки у фактологгічна калі вы пагляете что к кажа вам не кляю это не супадаю но ну, глядите ён кажа что не было одиного не было там рашэнне по одиному але у лютым была вялікая сустрэча уговоры правды у всех аргіянальных кіраўнікоў где у все проголосовали за тое каб ён был кандидатом п президентом все уключаюши мяне он стал адразу послеля голосования сказал я не хочу быть кандидатом у меня нема иммпэта он тады сказал это был люты так пасля гэтага мат было нейкіх віды ці Ну было міту шмат было міту снегу трэба і трэбаба проста было скончваць і ісці далей. Таму я прыняў рашэнне, што хопіць гэтым гуляцца, needs, не, далі, гублялі, ну, Добрый, зрозумел, з гэтым гуляцца не дык не пойдзем далей, бо мы ўжо гублялі ну вельмі важный час. Дообра, я зразумеў з гэтым і тут вы не вінатыя. Uh, тут я ведас ну, вы зады кажаце пра здра ці перамога. Я гэта не пытанне вінава ці не віна это нормально палітычнае пытанне. У нас ёсць мэта. Напрыклад, у 15 годзе была мэта зразумелая. пасля Майдану плошча была цалкам немагчымая і тут немашш, пра, пра што казаць, все гэтыя баеччки нам травіць але трэба было все ровно не згубіць грамадство уплыў на грамадство и показать что гэтае грамадство ходча пера перемену на у тых ситуацыях таму безумоўна татьянна караткевівич лозунг мирные перемены был лепшым и уже было няма чаго чакать бо з маленькіми ресурсами мы не могли себе дозволить пачаць кампанію за два месяцы до да самих выбору мы просто ни такога б не дагрукаліся трэба было пачынать як не можем пачать разам мы прыняли рашэнне ісці далей адные и у прыу калі мы зараз оглянемся да? давайте будем ширым азірнемся Гэта было правильное рашэнне, бо у выніку ў рэшце рэшт ўсяпозіцыя паследдоваа за нами у гэтым рашэнні. Я разумею бываюць разводы і ў сям'і нота з такими абвінавачваннямі. Давайте пачнем з каманды і я вам нагадаю что калі не кляе вырашыў сысці ніводны чалаікавыя праўды не сышішоў за ім ніводны ніводны ні зводны ні, ні, ні з воднага ўзроўню як раз таки я адданы сябра ка командыды а команда адданая мне кіраўніку як лідеру этой команду ну, видаць добрые чы... перники у гавары правду что вы ж сами сказали что зараз скудное фінансаванне там не гэта просто люди разумеюць мы рабілі поверверьте мы рабілі шмат дыскуссий внутри каманды мы шмат размаўляем з люд людьми і у нас няма закрытых тэмаў вы бачылі вось тое что зараз выклалі ў сетке тое чтопісаў сваёй моладзі мне задаюць любые пытані у камандзе за зачыненых тэмаў закрытых тэмаў няма что тычыцца по увогуле як вы кажаце вы з гэтага канфлікту ну, ён цалкам зразумелы канфлікт, бо мы не фан клуб не кляева і мы гэта яму просто казалі ў вочы, бо таксама як мне задаюць ад открытота пытанне, так таксама мыму задавали і казалі адкрыта што мы хочам, чаго мы не хочам, на што мы згодныя а на што не. А ён, безумоўна, хацеў, каб все былі ну, вось, фан клубубе не кляева. Не, мы палітычныя організзацыі, дзе людзі аб'ядноўваюцца, бо маюць агульныя інтарэсы і хочуць прасунуць іх наперд, а не проста мы любім ці не любім кагосьці іншага. атрымліваваецца пытанне толькі ў фан клубубе, а не ў тым, што пакуль было добрае фінансаванне, лідар кампані атрымліваў добры, скажем так заробак там ціці яшчэ что а калі фінансаванне скарацілася то скажем ужо і не цікава стало тут у меня нема як вы кажаце напростовых доказу але безумоўна есть супадні пад часе что калі фінансаванне га говорюы правду істотно скаралася так не кляеус сішоў Але ці гэта было звязано с гэтым ціе я тут сказал добра а кольки не кляю ну скажем вы не кляву платили покуль ён был лідером компании ну, давайте гэта вы сегодняня кляе вы запытаетесь Ну, я ж думаю вы як лідар памаглі бы адказаць вы э, шуршалі там паперкамі Я разам з кіраўніцтвам гавард праўду прымаў усе асноўныя рашэнні і ўсё ж такі э... Той, хто хоча стаць прэзідэнтам краіны наколькі ён павінен бы мусіць быць ці дазволена яму быць рамантыкам наіўным чалавекам і колькі ў яго павінна быць любові да ўлады гэта ўжо апошняе пытанне ёсць яна ў вас этой любові да ўлады Т хто хоча быць кіраўніком краіны павінен быць вельмі прагматычным чалавекам але звеой у вельмі канкрэтныя каштоўнасці каб гэтай каштоўнасці каб гэтая вера і пры гэтым гэтая прагматыка абмяжоўвалі ягоную любову да ўлады але, безумоўна пэўная прага ўлады павінна быць і мы бачым сёння что ну, без гэтага палітык можа існаваць без прагі ўлады але ён не можа стаць сапраўды лідарам палітычным лідарам без гэтай прахі Таму не бачу нічога кепскага ў прагеду ўлады але трэба умець ёй распараджацца і трэба разумець дзе трэба спыніцца бо гэта ўжо шкодзіць а не робіць нешта добрае для людзей на якіх мы ўсе як палітыкі працуюць